Девки в луг пошли, 100 рублев, знаешь ли. Девки в луг пошли, 100 рублев, знаешь ли. Ой, да, Валюшеньки, 100 рублев, знаешь ли. Ой, да, Валюшеньки, 100 рублев, знаешь ли. 100 рублев, 100 рублев. Знаешь ли, девки с луга шли 50, знаешь ли. Ой, да, Валюшеньки, 50, знаешь ли. Ой, да, Валюшеньки, 50, знаешь ли. Не кумились, не сварились, не кумились, не сварились. Ой, да, Валюшеньки, не сварились. Ой, да, Валюшеньки, не сварились. Раскумились, посварились, раскумились, посварились. Ой, да, Валюшеньки, раскумились, ой, да, Валюшеньки, посварились. Ой, Троица Святая Богородица, ой, Троица Святая Богородица, что посеем, хай все зародится. Что посеем, хай все зародится. Девки в луг пошли, девки в луг пошли. Ой, Валюшки, 100 рублев, знаешь ли, 100 рублев. Девки с луга шли. Боже милый, доколь ты стоя? Ой, стою я лето, ой, стою я лето. Боже милый, стою я другой. Ад Троицы до наступнай нядзелі святкаваўся ў пэўных рэгіёнах нашай краіны русальны тыдзень. Вітаю вас! Гэта такі таямнічы час, калі на зямлі панавалі русалкі. Продкі нашыя скіроўвалі ўсе абрадавыя дзеянні, каб засцерагчыся ад шкоды, якую гэтыя істоты маглі нарабіць. Так што цягам тыдня ў соснах, што пад Любанню, абыходзілі дзеўкі з бабамі па вечарах вясковыя вуліцы, спяваючы русальныя песні. Вадзілі на скрыжаванні дарог хараводы ды разводзілі вогнішча, на якім палілі смецце. А тым часам у Вялікім Боры Хольніцкага района ўжо ўсё гатовае, каб зладзіць провады русалкі. Сплялі маленькія і адзін вялікі вянок, ды прыбралі маладую дзяўчыну, якая, ўласна, і будзе выконваць галоўную абрадавую ролю. Прадедо, прадедо,
соснах тым часам працягваюцца святкаванні, спяваюць ды танцуюць, а маладыя дзяўчаты адшукалі сабе забаву, гушкаюцца на арэлях. Нам жа самы час завітаць у Кузнечы Любанскага района. Менавіта там завершваецца адмысловымі гуляннямі і рытуаламі русальны тыдзень. Як вядзецца, збіраюцца ўсе ў карагоды ды выбіраюць русалку. Для гэтага варта выканаць пэўныя дзеянні. Дзяўчыны-кандыдаткі па чарзе наліваюць у збан ваду, которая напоўніць яго да краёў і пераможа ў гэтым своеасаблівым спаборніцтве. Гори з маями хвороба. Гори з маями хвороба. Гори, да. Просим вас, русалки, наш дом промените. Счастье нам и долю дайте. Вода со сбана верхом пошла. Русалочка Катеринка верх взяла. А на весну красну, Божа милый, ради Божа жив. А на весну красну, Боже милый, ради жита. Жита и пшеницу, Боже, всякую пашницу. Удержи подходом, Боже милый, пиши припек. Пиши припеком, Боже милый, на столе сетёк. Провели русалку до бору, до рачної води. Тут русалочка буде жити, каб нам бяды не дарить. Проведу русалку, а сама пойду до мамки. Проведу русалку до бору, а сама вернуся додому. Провели русалочку до рачної води, а зараз віночок її розорвем, а самі утекать будем, каб вона нас не догнала, ти нам горе вітала.
Ведаюць, што на купальні адна з істотных дзеяў кіданне вянкоў у ваду. Дык вось у Кузьмічах дзеўкі кідаюць іх як мага далей акурат на русальным тыдні. Пасля ўсе рвуць вянок на русалцы ды ўцякаюць, тым больш, што тут ім наўздагон кідаецца яшчэ адзін чароўны персанаж – лешы. Між тым у вёсцы Вялікі Бор, як вялося здаўна, праганяюць русалку ў жыта. Огонь, огонь! Забери усіх хворі, а дай нам здоров'я усім і добробит. Огонь, огонь! Забери усіх хворі, а дай нам здоров'я усім і добробит. Огонь, огонь! Забери усіх хворі, а дай нам усім здоров'я і добробит. Ой, катился по дороге беленький каточек, а у нашего соседа хороший сыночек. Ой, катился по дороге беленький каточек, а у нашего соседа хороший сыночек. Беленький каточек, хороший сыночек. Най-най, на-на-на-на, на-на-на-на-на-най. Най-най, на-на-на-на, на-на-на-на-на-най. Дело робить, касіць не вагнецца. Як пабачыць ён дзевачак, так і расшыбецца. Касіць не вагнецца, так і расшыбецца. Най-най, на-на-на-на, на-на-на-на-на-най. Най-най, на-на-на-на, на-на-на-на-на-най. Ой, катилася по небу белая талерка, а у нашего соседа хорошая девка. Белая талерка, хорошая девка. Най-най, на-на-на-на, на-на-на-на-на-най. Най-най, на-на-на-на, на-на-на-на-на-най. Hey, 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 Дело робить, а жить не вагнецца. Як пабачыць я на хлопцаў, так і расшыбецца. А жить не вагнецца, так і расшыбецца. Най-най, на-на-на-на, на-на-на-на-на-най. Най-най, на-на-на-на, на-на-на-на-на-най. Най-най, на-на-на-на, на-на-на-на-на-най.
вялікі вянок і несці нагороды, каб у нас быў вельмі добры ўраджай на огурках, на помидорах, на капусте. Рвіце ўсе, бярыце, ляціце вяночкі малыя, несіце ўсе нагороды. І асвячайце іх над кастром, щоб у іх была магічная сила. Щоб добрий був урожай на наших огородах. Чекайте, У вялікім боры па традыцыі сарваную з русалкі зеляніну і вялікі вянок асвячаюць над полымем, якое спрадвеку лічылася ачышчальным. Пасля раздаюць галінкі ўсім прысутным, бо лічыцца, што калі закапаць галлё на гародзе, будзе добры ўраджай. Ну, хай яшниця жариться. Спочатку жариться саль. Ну, ось вже салка засмажилася, вже можна на яєчницю. Вот так, вот, само вот. Все правильно. О, уже румяная. Вот подрумянилось, все такое Пора хорошее. выливать. Яйца с молоком. Вот так. Давайте господара спочатку повітаємо. Так, з яєчної скорлупки, каб було все Ну, добре. все доброе, ну, все хорошее. Каб і у господарці все А тепер вялося. яєчницю. І яєчницю сімка. Кому ще поспробувати? Чтобы все вело, что чтобы курочки яйца несли. Все правильно. А крупно. Завершылася русальня ў вялікім боры традыцыйнымі скокамі праз вогнішча. У Кузьмічах жа, вярнуўшыся з возера, гатуюць абавязковую абрадавую страву – яешню, каб пасля даць пакаштаваць усім прысутным. Адноўлены на Любаншчыне яшчэ адзін сімвалічны рытуал. Мужчыны тройчы абыходзяць вогнішча па сонцу з вялікім падпаленым колам, якое акурат сонца і ўвасабляе. Так і завершваецца русальны абрад. Наперадзе больш распаўсюджанае свята – купалле. Яго мы вам і пакажам роўна праз тыдзень. Завітвайце, буду чакаць.